Каля літаратуры. Размовы пра літаратуру і не толькі. Добрый дзень, мяне завуць Марыя, я рэдактарка праекта Літрадыё, і гэта падкаст «Каля літаратуры», у які, як вядома, прыходзяць госці, якія не заўсёды звязаныя з літаратурай наўпрост, але тым ці іншым чынам звязаны. Вось сёння якраз такі выпадак. Ля мікрафона побач са мной ілюстратарка Лізавета Лянкевіч. Вітаю, Лізавета. Добрый дзень. Вельмі прыемна, што завітала да нас. Сёння мы маем магчымасць абмеркаваць такую цікавую тэму, як ілюстраванне кніжак, таму што апошнім часам з'яўляецца шмат вельмі цікавых выданняў, і ты спрычынілася вось непасрэдна да іх. Пачаць хацелася б, напэўна, з такога пытання. Вось як я бачу, сёння вельмі многія людзі становяцца ілюстратарамі, працуюць у гэтых графічных розных праграмах, нават калі не маюць адпаведнай вось такой немелі адукацыі. У цябе грунтоўная акадэмічная адукацыя. Наколькі табе гэта дапамагае, наколькі цябе гэта сфарміравала, як ты лічыш, наколькі гэта важна? Так, па-першае, да, я скончыла акадэмію мастацтваў, перад гэтым я вучылася в каледжы, 26-м, там досыць добры ўзровень, як бы даюць, і школа досыць моцная. Канешне, гэта важна, безумоўна. Я, напрыклад, не шкадую, хаця у дзяцінстве я памятаю, што я малявала з самага проста маленства, і быў варыянт пайсці па шляху вольнага мастака і развівацца, як ты хочаш, абсалютна без школы. І гэта таксама варыянт. Альбо пайсці атрымаць адукацыю. Канешне, я зараз разумею, што мой выбар быў зроблен правільна, таму што, это база, умоўна кажучы. Плюс не проста там нейкія веды, ці штосьці такое, але этой камунікацыі з людзьмі, творчымі, мастакамі, крутымі мастакамі. Гэта вельмі важна. Менавіта гэта асяроддзе, мне здаецца, і яно цябе фармуе. Ты ў ім пачуваешся лепш. Прынцыпу з дзяцінства я вучылася в гімназіі французскай, і ты вучышся, і ты разумееш, што да, гэта все цікава, как бы ты знаходзіш какой-то контакт з дзецьмі агульны, але я выбівалася з кантэксту. Я адчувала, што мне штосьці не так. Мне трэба творчы асяродак. Я ездзіла на пленэры, і там, калі я была на пленэрах творчых, разумела, што тут мне добра, сярод гэтых людзей. Адпаведна, сама вучоба, найперш, гэта камунікацыя, мне здаецца. І калі ты патрапіш на класных выкладчыкаў, як мне па жыцці шансуе, то гэта прыемны бонус, так бы мовіць. Таму гэта, канешне, мяне сфармавала як мастачку вельмі моцна. Справа не просто в простой какой-то адукации, да, конкретной, а менавіта в коммуникации, знаёмствах. І дагэтуль гэта ўплывае на твоё жыццё. Можаш так сказаць, ці ўжо іншая камунікацыя выбудавалася? Не, у меня засталіся, конечно, такія асноўныя мои сябры, блізкія, яны з акадэміі, з каледжа. То есть мы прям вельмі сябруем, самыя блізкія так. Со школы там фактично, какие-то контакты падтрымліваем, але не, конечно, самое основное это академия, наша группа, скажем так, наша майстэрня, там было нас 4 чалавекі, на жаль, одной дзяўчыны уже няма, так у троих мы сябруем, найбольш моя блізкая сяброўка Марина Жвірбля. Мы працягваем сябраваць, дапамагаць адзін аднаму, падтрымліваць в творчасці. Таму гэта, канешне, ўплывае, але зразумела, што калі ты выходзіш з акадэміі, ты такой крыху разгублены, і трэба шукаць сябе. І я памятаю, што яшчэ в акадэміі, не буду называць хто, вельмі добры, таленавіты і важны для мяне чалавек, выкладчык, сказаў, што гэта нармальна, не пужайцеся, вы выйдзеце з акадэміі, і у вас будет крызіс. Што гэта нармальны перыяд. Калі вы яго пройдзеце, то вы зможаце пачаць штосьці сваё, і все будзе добра. І ў мяне таксама такое было, в сэнсе, што этот пошук сябе, ты разумееш, што творчым людзям прынцыпу цяжка, што ты хочаш рабіць мастацтва, но ты не зусім разумееш, каму яно патрэбна. І плюс в Беларусі такая сітуацыя асабліва не падтрымліваюць. Я яшчэ не пайшла па, скажем, тривіальному, звычайному, можа, не звычайному, такому больш лагічному шляху. Вайсці в Саюз мастакоў, то бок эта тэма не цікавіла, і я хацела все ж таки
какім-то сваім шляхам. Плюс пасля акадэміі размеркавалася і працавала майстэрні, пісала іконы, это крыху зусім іншы кірунак, але для мяне важны. Ну а пасля ўжо гэтага я ўжо пачала займацца ілюстрацыяй. Вось да чаго это я кажу? Да таго, што гэта важна, адукацыя, камунікацыя, але і важна непасрэдна, што ты пасля выбереш гэтага, да? Ці ты зможаш застацца в гэтым накірунку. Таму што вельмі шмат спакусаў, вельмі шмат расчараванняў, шмат трэба веры ў тое, што ты робіш, я б так сказала. Ну, шмат хто ў нас пасля акадэміі ўсё ж такі не змог, зразумеў, што грошы не заробіш, трэба ісці, з'яўляліся сем'і, трэба, канешне, чымсьці займацца. Зарабляць, да. Многія сышлі в варгеймінг, какие-то гульні. Абсалютна разумею, таму што вельмі цяжка заставацца і рабіць то, што я, напрыклад, раблю зараз. А як табе удалося пераадолець гэты крызіс? Напэўна, все так складалася ў маім жыцці. В крызісныя моманты адбываліся нейкія такія падзеі, дзе сустракаліся какие-то такія людзі, якія давалі мне пачуццё, што я ў правільным накірунку іду. Я і прынцыпу, у мяне розныя этапы, я чалавек, які не зацыкліваецца на чымсьці адным. Я гэтым пазаймалася, пасля гэтым. То бок я змяняю свае кірункі дзейнасці, іконаміс, потом манументальныя нейкія рэчы, кніжкі, дызайны. У мяне змяняецца дзейнасць, я не магу сидзець на адным месцы, я люблю спрабаваць і развівацца ў розных накірунках. Зараз я крыху фатаграфіяй займаюсь. Мне падабаецца развівацца. І, магчыма, гэта таксама ўплывае на пераадольванне крызіса, таму што ты змяняеш дзейнасць на кірункі, табе не так становіцца сумна, умоўна кажучы. Плюс скажу, што пасля акадэміі, адпрацаваўшы практыку, я вырашыла, што все, я хочу развівацца як асоба, як мастак. І ў гэты момант я атрымоўваю эту творчую стыпендыю, на якой я афармляю акадэмію доктара Клякса. І это новы абсалютны этап у маім жыцці. Гэта магчымасць папрацаваць з іншай школы, з польскай школы ілюстрацыі. Гэта для мяне проста такі падарунак, я б сказала. А гэта быў твой першы досвед працы ў якасці ілюстратаркі? Не, я рабіла в акадэміі, мой дыплом было афармленне азбукі Рахура Барадуліна. Я выбрала непасрэдна. Плюс у нас в акадэміі, паколькі я вучылася на графіцы, станковая графіка. У нас уже быў прадмет, мы афармлялі кнігі, то бок у меня ўжо быў вопыт, зразумела, што калі гэта проста семестровая праца, гэта не настолькі сур'ёзны, как зараз я падыходжу да кнігі больш сур'ёзна. Але ўсё адно гэта такая практыка, і па выніку на дыплом я выбрала афармленне кнігі, тым больш, што ў меня быў цудоўны кіраўнік дыплома. І гэта такая была магчымасць папрацаваць з кнігай вельмі добрая. Я год дзесьці малявала эту кнігу. Это был, конечно, классный перыяд, мне вельмі пашэнсіла. І атрымала там добрую адзнаку. Пасля надрукавалі, канешне, з праблемамі, не так проста у нас з выдавецтвам з кніг. Это, канешне, было крыху цяжкавата, але па выніку надрукавалі, і вось нават атрымала і прэмію за эту кнігу. Ужо пачатак пакладзены быў добры. І таму вяртанне да ілюстрацыі пазней гэта было як працяг, але мне хацелася таксама нейкага новага вітка, чагосьці новага, і праца менавіта з польскай школай, з вельмі добрай ілюстратаркай Монікай Гануляк. Яна ўжо атрымоўвала на той момант і залаты яблык на балонскай выставе. Гэта вельмі добры вопыт. Канешне, для беларусаў, магчыма, для беларускай аўдыторыі гэта было штосьці, в плане мы не настолькі падрыхтаваны каким-то смелым ходам в кнізе. Палякі в этом сэнсе нашмат больш развітыя, смелыя. Але, мяне паламала. У мяне адчуванні былі тады в той перыяд, што мяне ламаюць, таму што все ж таки у нас в акадэміі больш класічная школа і класічны падыход да ілюстрацыі. Таму, такой перыяд у мяне быў з акадэміі.
А атрымліваецца, усе вось гэтыя кнігі «Шляхціц Завальня», «Новая зямля» — гэта ты рабіла пасля ўжо доктара Кляксы? Так. І гэта, дарэчы, адна з маіх канцэпцый. То бок, у меня быў вопыт працы менавіта з іншым падыходам. Непасрэдна гэта кніга «Акадэмія» доктара Кляксы, яна, як мне здаецца, больш смелая і больш, можа быць, незразумелая аўдыторыі дзесьці нашай, беларускай. І я у нас былі, нават калі я першыя разы спрабавала і пасылала выдавецтва, хацела выдаць, там былі праблемы в плане разумення. Разуменне вось мастацкай канцэпцыі? Да. А з чым праблемы? Яна занадта яскравая? Занадта незразумела. Як это мне казалі, што занадта цёмная ілюстрацыя для дзяцей. Крацей, ёсць, понятно, там былі людзі, якія, можа, не зусім і разбіраюцца в мастацтве прынцыпу, але тое, што там не тэкст і карцінка, тэкст-карцінка, а там менавіта прадуманая вся канцэпцыя, чаму менавіта выкарыстаны там вот эти плямы. Тому што это дзённік галоўнага героя, які распавядае нам эту гісторыю. Ён такі запэцканы. Да, з гэтых чорных плям вырастаюць нейкія вобразы, якія незразумела, то гэта вок, то гэта і пляма, то гэта што. То бок такая была ідэя самой кнігі паказаць, што гэта дзённік дзіцёнка, да, які там штосьці вырезае сабе, неяк стварае гэты нейкі свет, які ён трапляе. І прынцыпу кніжка, яна такая крыху падзавёрнутая, яна фантастычная, вось, і хацелася, каб у дзіцёнка, калі ён глядзіць і чытае, у яго нараджаліся таксама свае какие-то вобразы. А на які, ў прынцыпе, ўзрост яна разлічаная? Па тэксце там, напэўна, 12-14 гадоў. Прынцыпу можна і больш раннім узросце чытаць. Калі з бацькамі тлумачыць, то, мне здаецца, больш дарослым я з задавальненнем, калі афармляла, чытала. І вось цяпер, калі вы выпусцілі і атрымліваеце, магчыма, там водгукі ад чытачоў, як чытачам зайшло гэтае выданне па тваіх уражаннях? Па маіх уражаннях ёсць хто вообще торкаецца, так мовіць. Вось. Ніякіх кепскіх я водгукаў не чула. Проста што тут ёсць момант, што твор не всім вядомы. Хаця за савецкім часам быў фільм. То бок гучаў гэты твор, але, можа быць, не настолькі ён папулярны. Тут сам тэкст, можа быць, дзесьці непросты, незвычайны. Але агулам, водгукі добрыя. Падабаецца, што это кніжка как анімацыя, што можна штосьці новае. У гэтым і была канцэпцыя. Проста што, каб гэту кніжку выдалі, мне прыйшлося яшчэ кучу аформіць перад гэтым, каб данесці, што гэта ўсё працуе, і гэта варта таго, што трэба змяняць штосьці ў нас в кнігавыдавецтве, в афармленні, што можна рабіць какие-то больш смелыя рэчы, і што насамрэч аўдыторыя прынцыпу ўжо гатова. Там же ж не какой-то там супер наклад. Все ж таки знойдуцца аматары, і гэта паступова таксама змяняе густ людзей. А ты можаш прывесці прыклад нейкія, можа, вартыя выданні, у якіх вось гэтыя, мабыць, нейкія інавацыйныя падыходы выкарыстаны? Ці ёсць у нас такое? Прям такое, чтобы у нас супер інавацыйнае, напэўна, такого асабліва няма. Все ж таки больш штосьці такое класічнае, тым больш, што я зараз прям з некласічнага, не трапляла мне з беларускага штосьці такое абсалютна. Вось, скажем так, што калі я ўжо пачала працаваць з беларускім выдавецтвам і рабіць гэту серыю «Робінзоны», «Новая зямля», «Шляхціц Завальня», я нават на «Робінзонах» старалася зрабіць гэта плавны пераход, так бы мовіць. То есть я все ж таки той навык, тыя веды, якія ўжо атрымала, я хацела яго паціхонечку пераносіць ужо плавна, рыхтаваць аўдыторыю. І у тых жа палескіх «Робінзонах» я выкарыстоўваю нейкія там дызайнерскія хады, канцэптуальныя ідэі. То есть асноўная штука — гэта ідэя самой і канцэпцыя самой кніжкі. Чаму яна такая? Чаму ты выбіраеш менавіта такі падыход? Як яна развіваецца? То бок і палескіх «Робінзонаў» там таксама я выбіраю там чырвоны колер. Чаму? Таму што это твор савецкі, асноўны колер там чырвоны. І на працягу кніжкі ілюстрацыі стылістычна змяняюцца, залежна ад кантэкста, ад таго, што там адбываецца.
Там розныя, канешне, штукі, которые я выкарыстоўвала, плюс кожны раздзел там таксама ёсць пэўнае развіццё. То есть няма проста асобнай ілюстрацыі, да? Яны как-то паміж сабой звязаны. Это альбо гісторыя, альбо гэта какой-то коміксны прыём. Ну, все гэта я таксама улічваю. Таксама я раблю эту кніжку як кніжка падарожнікаў, вандроўнікаў, да? Кніжка двух хлапцоў, якія занатоўваюць, што-то там пішуць, дзесьці штосьці малююць. Стараюсь какие-то дизайнерские моменты туды дадаваць. Ну, какие-то концептуальные, адпаведна тэксту, да, акценты, да, напружанне. Тэкст напружаны к концу, і я пачынаю напружаныя какие-то больш ілюстрацыі рабіць для паказу падзей, которые там адбываюцца. Наколькі моцна ілюстратару трэба прасякнуцца творам, каб зрабіць малюнкі? Ну, я кажу, што мне как-то па жыцці вельмі шансуе і з тымі кнігамі, якія мне даюцца. Таму што вот выдавецтва, калі да мяне звярнулася, ну, кажа, вот, Лиза, мы бы хотели, вот мы хотим выдать Полесских Робинзонов. Я, калі это читаю, я такая, что? Это ж любимая книжка настольная моего бацькі. Ну, як же я могу ее не оформить? Ну, знаете, что, сапраўды трапляю прям в сердце. Я памятаю, что я бацьку тады патэлефанавала, кажу, тата, буду оформлять твою улюбленную книжку. Он такой, о, да, класс. И, адпаведна, ты уже падыходзіш з іншымі пачуццямі да гэтага. І по-любому ты проникаешь, ты зразумела, что мы в детстве читали, и в принципе с братом любили всякие эти подорожжи, погуляться в это все, вся вот эта тема на выживание, и все это зразумела цікава. Короче, я абсолютно была просякнута, проникнута этой книгой. Конечно, она насамрэч оказалась вельмі жорсткай на цяперашнюю уже нашу сучасную психику. Потому что ты уже читаешь, як яны там всех звяроў тых забіваюць, ядуць. Оно, конечно, так жорстковато. Але, ну, как бы, гэта гісторыя, ну, што зрабіць, да? Такія часы, такая літаратура. Но я с задавальненнем, абсолютно, с великим задавальненнем это оформляла. Была на месцы этих всех героев. Там одного героя зовут Вітя, як майго бацьку. Вот виявляла, що гэта мой бацька таксама там на Полесі виживає. Ну, карацей, да, я абсолютно працюю вельмі плотна з тэкстам. Як бы працы шмат там. А як вось гэта адбываецца? Вось колькі ў цябе займае, напрыклад, ілюстраванне такой кніжкі, і як ты працуеш там з 8 до 5? Ой, я ненормированный человек. Ну, как бы я прикидываю, сколько у меня есть часу. Там был обмежован час, у меня там было 5 месяцев 10 и оформление. Вот это моя основная, да. А калі у які час я там уже малюю, гэта не важно. Калі ёсць зручны момент, мне штосьці прыдумалася, я пачынаю маляваць. Гэта можа быць ноч, то можа быць раніца, гэта можа быць ты як па малюнку прыдумваеш так паступова ці цэлую канцэпцыю адразу? Ну, па-першае, прачытываю твор цалкам. Пасля пачынаю думаць вот асноўную канцэпцыю, якая стылістыка, як я бачу, як это павінна быць намалявана. Якія там, ну вот то, што у меня там было выбрана, што плоскасныя нейкія элементы у меня вылучаны чырвоным, яны там стылістычна спрошчаныя. Это будут як бы асноўныя акценты. Выбираю, што малюю алоўкам вот асноўныя там всех герояў, какое-то окружение и все такое, бо хотелось вот эту лёгкасць перадаць, і што гэта магчыма дзесьці замалёўкі саміх галоўных герояў. Пасля пачынаю пошук герояў галоўных, як яны будуць выглядаць. Пасля уже беру по разделу, прочитываю раздел и пачинаю уже рабіць якія акценты, на чым я хочу зрабіць акцент у гэтым разделе. Ну, то бок паступова так уже працую. Але пры гэтым у меня уже ёсць в галаве прыкладна, як я, ну, то бок я не малюю раскадроўку ўсёй кніжкі ад пачатку до конца, але ўсё ж таки я уже прыкладна разумею, як я хочу развіваць і чым это все скончыцца. Что будет у концы. Пасля уже пачынаю потихоньку маляваць по кожнаму разделу, глядзець, як яны спалучаюцца паміж сабой, кампазіцыйна, акцэнтна. Магу выношваць, магу, допустим, 3 дні хадзіць, думаць, як я хочу в галаве адмаляваць, як я хочу там штосьці зрабіць, пасля сесть за 3 гадзіны намаляваць.
А бывае, над чымсьці трэба пасядзець. Прям вот не магу придумаць, як вот руку тут намаляваць, там умоўна кажучы, альбо позу. Гэта абсалютна як бы залежыць ад кампазіцыі, фрагмента самога. Таму тут сказать, что у меня какая-то система, что я вот встаю в 8 раніцы, раскладаюсь, сижу. Не, я малявала абсолютно... Першая малявала я на планшете эту книгу. По-другое, я малявала паўсюль, дзе мне было зручна. Дзе я не знаходзілася, заўжды быў са мной планшет. Буквально мы там, калі сярод сваіх там сябры блізкія сидзелі, все сидят, размаўляюць, я з імі размаўляю, малюю. Глядзім фільм, чисто там, дзе мне не трэба канцэпцыю прыдумляць, я ўжо все придумала, эскіз ёсць, я малюю. Кудысьці паехала в самалёце, там лечу, малюю. Ну, то бок, это такі працэс, які не спыняецца. Но я ўвесь час, вот там эти 5 месяцаў нон-стоп знаходжусь з гэтай кнігай, стараюсь больш нічога асабліва там і не читаю нічога паралельна, каб это мяне не збівала. Цалкам вот так вот пагружаюся в гэтых герояў і малюю. Я б хацела, конечно, яшчэ пагаварыць пра кнігу «Новая зямля», таму што гэта вось такі вельмі важны твор, я думаю, для многіх беларусаў. І я бачыла таксама, не ведаю, дзесьці ў выданні «Аловак». Яны, здаецца, зрабілі такую выбарку, вось паказалі ілюстрацыі, напрыклад, Васіля Шаранговіча да «Новай зямлі», там ранейшых мастакоў, і потым вось я ўзгадваю твае. Ну, як бы ты апісала вось што ў іх іншага, можа, гэтай мастацкай прафесійнай мовы, таму што я відавочна бачу, што яны такія больш сімвалічныя, больш сучасныя. Вось адкуль гэты стыль узяўся, што хацеў сказаць мастак у дадзеным выпадку? Ну, па-першае, «Новая зямля», зараз слезу пущу. Не, насамрэч, это таксама просто такія цяжкія гады і ўвогуле зараз перыяд жыцця. Але реально, як бы вот мне, я не ведаю, такая падтрымка, то, что у меня такая магчымасць з'явілася афармляць вот эти кніжкі, рабіць штосьці. Бо для мяне гэта самае асноўнае. Я не магу маляваць просто мастацтва дзеля мастацтва. Для мяне трэба канцэпцыя, мне трэба важнасць таго, што я раблю. Толькі тады я магу даваць сябе, траціць свой час, сілы эмацыянальныя. І «Новая зямля», я памятаю, калі мне ўжо пасля гэтую серыю спадабаліся Робінзоны, як усё пайшло, прапанавалі зрабіць раптам «Новую зямлю», і я такая, не можа быць, што можа быць лепш пасля палескіх Робінзонаў? Для кагосьці гэта там, Якуб Колас, там это все класічная літаратура. Для мяне это вельмі важная кніжка. Я пра гэта дзесьці распавядала ўжо, што з дзяцінства дзед нам чытаў «Новую зямлю», это была реально настольная кніжка. Блінцы пякліся на сняданні ў нас, і все мы гэта любілі, і, канешне, паскудства, братка, не пытайся. Карацей, это постоянно то, что у нас дома гучала, і то, что мы читали і самі, і то, что нам чытаў дзед, і то, что нам читали бацькі. І, канешне, для мяне, калі я пачула, это просто я упэўнена, што я там сплакнула адназначна, таму што для мяне гэта вельмі важны твор. І гэта было важна не толькі, акрамя таго, што нам чыталі, я настолькі гэта частка маёй менавіта любові да Беларусі, таму што я памятаю, калі я была малая яшчэ зусім, і мы паехалі на радзіму в Альбуць. Не толькі в Альбуць, но і Альбуць таксама, на радзіму Куба Коласа з бацькамі. Мы там жылі в санаторыі, здаецца, там недалёка ад Нёмана. І вот мы хадзілі па тых лясах, і мы вот шукалі вот эту вот Альбуць гэту самі пешкі. І я памятаю, што мы там некалькі разоў все спрабавалі дайсці, все не маглі дайсці. І вот это вот чаканне, што зараз ты пабачыш. Вот што апісана там в творы, ты пабачыш эту сядзібу. Пасля мы з бацькамі даходзім да гэтых мясцін, бачым гэту хату, пручай гэты, і все, што апісана. І я памятаю, што мяне малую гэта настолькі уразіла, вельмі моцнае ўражанне ў мяне было. І рабіла замалёўкі, якія дагэтуль у мяне засталіся. Мне гадоў, напэўна, 9, бо, можа, 8 было. Я малявала там, замалёвала тыя все хаты. Пасля па гэтым замалёўкам малявала карціну алеем. То бок, это я просто праводжу, як бы такія, показываю, якая сувязь была. Она была моцная заўжды, і тут мне кажуць, вот, Лиза, можаш, мы вырашылі, вот, давайте «Новую зямлю». Як табе? Я кажу, мне гэта падыходзіць, так. І памятаю, што бацькам сказала, яны таксама так пранікліся брату, таксама, што гэта, брат, кажа, я не веру.
Ну окей. Ось. І таму я абсалютна з такой любоўю гэта ўсё пачала рабіць. Но была пэўная адказнасць, таму што, да, па-першае, ну, Шаранговіч, многа хто ўжо афармляў, кожны раз такая адказнасць, але я разумею, што я-то ўжо сучасны чалавек, і трэба маё перасэнсаванне праз сучаснасць, так, што я не магу, ну, навошта афармляць класічна гэты твор. Ну, ўжо не трэба, ўжо это зрабілі. Таму мне хацелася, канешне, іншы падыход нейкі знайсці. Таму я, відаць, і выбрала вот гэты сімвалізм, бо ёсць вот это тое, што асацыяцыі ў людзей, беларускай літаратуры, гаротныя, там, лапці і ўсё такое. Хацелася ад гэтага таксама пэўную ступені сысці, хаця я там лапці намалявала, буду ж без іх. Но больш басаножак малявала па выніку. Але хацелася дапамагчы. У прынцыпу, гэта серыя такая, вот этих кніг. Задача была такая моя, як я сабе яе аформіла, каб адаптаваць класічную літаратуру для дзяцей, для падлеткаў, каб ім было цікава трымаць у руках эти кніжкі, лістаць. Таму палескіх Робінзонаў столькі ілюстрацый шмат. Таму што чым больш ілюстрацый, тым больш прыцягвае гэта ўвагу. Дзіцёнак больш канцэнтруецца на тых, што адбываецца, на падзеях, яму цікавей чытаць. Новай зямлі у мяне было крыху не на колькасць, допустим, там, ілюстрацый, да, на насычанасць, а было больш на тое, каб кожны раздзел, і я старалася дадаць як бы сэнсава, каб дзіцёнак прачытаў, задумаўся, а чаму тут ён везе этот дом свой на сабе, да, чаму так? Ну, то бок я дапамагаю зразумець асноўную як бы думку таго, што, як мне здаецца, таго, што хацеў вкласці аўтар. Плюс адпаведна, это дзесьці кладзецца на рэаліі, якія мы там пражываем. Міграцыі і ўсё такое. Это ўсё, канешне, там таксама гучыць. А можаш прывесці вось яшчэ прыклад нейкага вобраза, які ты выкарыстоўвала ў афармленні? Ну, акрамя перэбараў, я магу крыху так, пачнем з таго, што пачынаецца твор «Мой родны кут, як ты мне мілы». Я вырашыла прямо ўжо як бы абвострыць гэту такую заезджаную досыць ўсё ж такі цытату, што вось ты трымаеш на далонях тваю вот зямлю вот гэту. І, дарэчы, там намалявала цалкам, ну, рэалістычна. Я па фотаздымках, па сваіх замалёўкаў малявала менавіта альбудзь, вот, якую яна апісвае, выкарыстоўвае ў сваім творы «Колас». То бок там фактычна мапка этого музея ўжо цяперашняй часці. Но это уже для мяне было важно, паколькі я сама любіла і гэтыя мясціны, і я там была, это уже какие-то мои штуки, вось я пераношу, да, сюды. Пасля мы потихонечку входим в твор, то бок набліжаемся да Нёмана. Таксама мае згадкі абсалютна з дзяцінства, як мы каля Нёмана, гэта каля цих дубоў, праводзілі там час, чыталі вершы, дарэчы, таксама. Но пра вобразы непасрэдна, канешне, там апошнія такія вобразы, дзе Міхал ужо ляжыць, не то дрэва, не то пусціў карані ўжо в гэтую зямлю, адарвацца не можа. Калі ён памірае, там ёсць вот это адна з ілюстрацый, дзе анёл спрабуе яго душу вот атадраць ад зямлі, насамрэч ён не можа яе атадраць ад зямлі, падняць яго. І ён застаецца в зямле пры рошчы, і як бы на ім застаецца вот эта хата, дом. Ягоная душа ўсё ж такі застаецца в зямлі, умоўна кажучы. Но это таксама пра тое, што дзе б мы не былі, да, все адно, як бы мы не спрабавалі адарвацца і там, але будзем і пасля смерці, хутчэй за ўсё, да, наша душа будзе там, дзе мы выраслі, там, дзе нас узгадавалі. Ну, гэта сімвалічна, зразумела, што тут канцэпцыя у кожнага чалавека можа свая быць унутраная, але пра вот гэту немагчымасць адарваць свае карані, як бы ты не хацеў. Тут такі сімвалізм. В канцы там сэрца з каранямі, праз якое прарастае васілёк. Ну, здаецца, як бы проста, нічога такога, але таксама гэта пра надзею такую. Я даю канцы надзею, тому што, ну, в прынцыпу, твор досыць трагічна, пэўнай ступені сканчваецца. Я даю надзею, што, нягледзячы на гэта, ну, як бы жыццё яно працягваецца, і штосьці будзе добра. Раней ці пазней. Вось.
Ну, то бок я уже узмацняю, даводжу уже до пэўнага абсурду вот эту вот тэму дома, каранёў і самавокладка ж таксама, да, што чалавек ідзе, трымае гэты свой дом у сябе на плячах, але насамрэч прыросшы да зямлі. Як бы ён там куды не рухаўся, не пераязджаў, ён застаецца, трымае гэту сувязь з зямлёй сваю. Ну, крацей, тут можна доўга насамрэч філасофстваваць, і я нават больш скажу, што не толькі мне хацелось тут расказваць все сэнсы, таму што кожную асацыяцыя свая, да, адзін сэнсаў такі, іншы сэнс можа чалавек таксама пабачыць, прачытаўшы твор, проста паглядзеўшы ілюстрацыю, таксама свае какие-то адчуванні на гэты конт. Палёт фантазіі, пэўна, таксама павінен пакідацца. А як ты думаеш, што вось прывяло цябе да такога стылю? І ці падобна тое, што ты робіш і рабіла ў гэтай кнізе, на тое, што ты рабіла, напрыклад, падчас таго, як рабіла дыплом? Наколькі моцная розніца? Ну, розніца, як мне здаецца, канешне, вялікая. Бо, ну, па-першае, як бы пажыла я ўжо гэтай зямлі. Ўжо пражыла я многа ўсяго, да. Таму што многія ж яны так робяць. Яны, напрыклад, глядзяць там для натхнення карцінкі в Pinterest. У цябе гэты стыль, ты таксама нечага наглядзелася умоўна? Ці гэта, ну, у мяне нагледжанасць, канешне, добрая. Я пастаянна спажываю какую-то літаратуру, ілюстрацыі, кніжкі, сачу. Доўгія гады ездзіла вот на балонскую вот выставу. Ну, то бок я пастаянна, в прынцыпу, это патрэбна для мастака. Важна нагледжанасць абсалютна. І, канешне, пэўны какой-то сімвалізм. Тут цяжка сказаць, ну, какие-то конкретные прыклады. Это просто, што ў мяне, ну, ўжо накоплены багаж, да, і ты з гэтага ўжо штосьці ствараеш. Цяжка сказаць, это адсюль, это адсюль. Тое, што табе бліжэй, тое, што ты разумееш, тут больш падыходзіць па вобразу. Насамрэч, таксама стыль, зразумела, што для кагосьці хтосьці ўжо счытвае, ну, вот это падобна да Елізаветы. Ну, крацей, ёсць такое. Але для мяне я все ж таки стараюсь. Мне, ну, как бы зразумела, што вот этот цикл зараз кніг, которые вот Полескі Робінзон, Новая земля, я, конечно, іх спецыяльна неяк злучаю агульныя канцэпцыі, адзін колер, спрошчаныя какие-то элементы стылістычныя, да, але ўсё адно яны розныя стылістычна. Я спецыяльна, як это сказаць, не паўтараюся, стараюсь не паўтарацца. В залежнасці ад кнігі, ад самой. Новая земля больш вот эти все акценты на прыродныя рэчы. Дрэвы, карані, рака, вада, ну вот гэта, да, в контраст з больш спрошчанымі формамі, вот этим домам і все такое. Полескіх там Робінзонаў сваё. І гэта у залежнасці все ж таки ад матэрыялу, ад кнігі. Стылістыка выбіраецца. Дыплом мой – это дзіцячая азбука. Там ўжо гэта абумоўлена, ўжо звужаная як бы стылістыка. Бо это для дзяцей. Трэба, каб вобразы былі яскравыя, зразумелыя, прывабныя. Конечно, можна было і азбуку гэту аформіць у іншай стылістыцы, але ну, на той момант яно было так. Плюс я ж скончыла акадэмію, больш класічная школа, праца з акварэлью. То бок, конечно, я мяняюся. Мне паўтараць штосьці рабіць в таком духу, як азбука, напэўна, б уже не хацелось. Хаця я не выключаю, што яно можа быць. Можа быць. Але на дадзены момант все ж таки мне цікавіць штосьці больш сучаснае, больш канцэптуальнае, і хочацца гэта неяк далей развіваць з большай сілай. А вось ты сочыш за тэндэнцыямі ў сусветнай неяк ілюстрацыі? Так, ну, кніжкі розныя абсалютна. То бок заўжды ёсць, допустим, больш артыстычныя кніжкі, больш канцэптуальныя кніжкі, і заўжды ёсць класічнае афармленне. Ёсць такое больш няшнае, умоўна кажучы. Ну, то бок розныя. Конечно, тэндэнцыя на больш какие-то смелыя рэчы іх больш стала, але агулам как бы оно неяк, ну, па мне, оно неяк пароўну ўсё ж такі ідзе, таму што глядач розны, для кагосьці класічна зразумела і больш нічога не цікавіць, хтосьці шукае штосьці новае, больш канцэптуальна, но тут мне здаецца, што няма такого прям тэндэнцыі нейкіх. То бок класічная ілюстрацыя, яна, в прынцыпе, заўсёды ёсць. І заўсёды Ну ёсць. так. Ну, попыт ёсць на гэта вялікі, таму неяк так.
Давай яшчэ скажам трошкі вось пра шляхціца завальню, які зусім нядаўна выйшаў. Ну так. Прэзентуем, так бы мовіць. Ну, шляхціц завальня таксама такая досыць складаная для мяне была задача. Тут уже я хутчэй сама выбірала, які творы далей афармляць. І гэта таксама прыемна, што ёсць такая магчымасць. Ну, для мяне сказаць, гэта не настольная прям кніга была, канешне, але я вельмі люблю, лічу, што гэта проста шкоўны твор і важны для беларускай літаратуры, і напісаны ён просто прыемна чытаць, кайфова. Плюс такая разнастайнасць вобразаў і шматпластавы абсалютна твор, там куча ўсяго, і гэта мяне, конечно, вельмі зацікавіла, і таму я яго выбрала наступным. Але задача ускладнялася тым, што яго афармляў Славук, а гэта вельмі маэстра. Было цяжка ўжо яго перамагчы в маляванні всякіх пачварын і всякіх, такіх, скажем, містычных і фантастычных вобразаў. Ён у гэтым, канешне, майстар, так. Але трэба было шукаць нейкі новы падыход і зрабіць нейкія акцэнты іншыя ў гэтым творы, не толькі на нейкіх вот гэтых всякіх героях негатыўных. І перачытаўшы кніжку, я, канешне, здзівілася, калі ў школе чыталі, нешта ў мяне не так адклалася. Но творы рэальна, па-першае, вельмі маральна-этычны, шмат рэлігійных адсылак, шмат, канешне, пра закінутую спадчыну. І я, в прынцыпе, моя задача ў гэтым палягала зрабіць акцэнты какие-то такія, звярнуць увагу менавіта на гэтыя моманты. Стылістычна я вырашыла, што тут ілюстрацыі павінны быць прамаляваныя з такімі нейкімі, не знаю, элементы таямніцы дадаць у гэта ўсё. Карацей, трэба, каб это па духу адпавядала. Можа быць, дзесьці і нейкія адсылкі да Славука ў мяне ёсць. Каб яно ўсё ж такі было чымсьці звязана з мінулым выданнем, але пры гэтым ўсё ж такі дадаць чагосьці новага, таму у мяне там ёсць такой важны для мяне, допустим, раздзел «Плачка». Гэта раздзел менавіта такой акцэнт моцны, якраз такі на тым, што так шмат чаго ў нас закінута в Беларусі. І гэтыя слёзы, плачкі, па мне так это Божая маці, якая плача на руінах загінуўшай спадчыны. І па чалавеку, які гэта не захоўвае, які не разумее, чаму. Там просто такі момант важны, што яна плача на некаторых месцах, і людзі ўсё думаюць, што яна плача і з'яўляецца на тых месцах, дзе золата, а она не таму плача на гэтых месцах. А она плача на тым, што тут разбураная царква, разбураны касцёл, разбураная яшчэ штосьці. А людзі ўсё спрабуюць там раскапаць нешта не тое. І не бачаць каштоўнасць таго, што тут было на гэтым месцы. Карацей, там вельмі шмат такіх глыбокіх момантаў у творы, на які мне таксама хацелася бы зрабіць акцэнт. Але пры гэтым дзесьці вобразы ёсць і паспакойней, павесялей, так бы мовіць, разбаўляць твор. Ты выбіраеш пэўны колер, так, для кожнай з гэтых кніг, нейкі магістральны, на твою думку, асноўны. Так, на шляхціцы завальні выбрала фіялетавы, бо ён сапраўды такі для мяне, і па-першае, і начны, а там шмат усяго адбываецца ноччу. Па-другое, гэта можа быць як і небам, так і вадой, гэта можа быць слязьмі, гэта можа быць, па сутнасці, чым дно, это на дне, возера, нешта. Карацей, много таких каких-то... І плюс таямніца. Фіялетавы па мне вельмі таямнічны, нейкі чароўны. Можа нават асацыяцыя з нейкімі вядзьмаркамі, нешта такое, нейкім адзеннем такім фантастычным. Штосьці такое ў гэтым ёсць. Фантастычны колер, таму я яго выбіраю. В «Новай зямлі» выбрала, дарэчы, блакітны, бо гэта неба. Гэта таксама азёры, штосьці пра сонечнасць, такую лёгкасць дзесьці, пра блакіт. Блакіт нябёсаў, гэта всё. Просто што «Новая зямля» гэта пра дзень, а «Завальня» гэта пра ноч. Так.
Не, увогуле праца, дарэчы, над завальнем досыць складана мне, бо там рэальна, вот як в тэксце, барацьба добра і зла, і ты рэальна вот малюеш гэта, і прям адчуваеш Унутрана праца, так. Да, так, там вельмі такой маральна-этычны твор, і трэба этому пранікнуцца, і трэба маляваць дзесьці жахлівыя какие-то вобразы. Такого вопыту у меня до гэтага не было, я асабліва так не малявала, чарцянят там, всяких вот этих. Але тут это абавязкова трэба, то есть тут вот трэба было паказаць гэты кантраст барацьбы добра зла, ну калі так проста. Ну і асноўная таксама канцэпцыя у меня была, то, што там вельмі шмат адсылак да міфалогіі, бачна, што сам аўтар натхняўся рознай, і там как бы пра гэта і в тэксце кажуць, таму я вот выбіраю непасрэдна галоўнага героя, такого абагульнены галоўны герой, да, абагульнены вобраз нейкага міфалагічнага героя. Ён нібыта вандруе па розных там розныя яго там выпрабаванні, стылістычна дзесьці на грэцкага героя ён падобны. Ну, карацей, ёсць такія розныя адсылкі ў мяне, як і в тэксце. Не хацелася маляваць вобраз нейкага вот беларуса, какой-то конкретный партрэт в гэтым творы мне не хацелася маляваць, бо хацелася пазбегнуць такіх каких-то, ну, просто... Ну, плюс у Славука, у прынцыпу, было ўжо такое, не хацелася паўтарацца. Таму я выбрала, што хай это будзе нешта абагуленае. Каля літаратуры. Размовы пра літаратуру і не толькі. Хочацца, конечно, задаць пытанне пра тое, наколькі асаблівыя пачуцці можна перажываць, працуючы вось над гэтымі кнігамі сёння, калі такі сапраўды нейкі няпросты гістарычны час. Хочаш штосьці сказаць на гэтую тэму? Не, ну, канешне, для мяне асабіста увогуле то, што у меня есть такая магчымасць штосьці рабіць карыснае для Беларусі, гэта, ну, напэўна, мяне і трымае как бы в афармленні кніжак, таму што для мяне гэта канцэптуальна абумоўлена, то бок я бачу ў гэтым вялікі сэнс. Я радуюсь, калі людзі радуюцца, калі мая творчасць нешта прыносіць людзям. Я радуюсь, што такім чынам я спрычыняюся да беларускай культуры, што такім чынам неяк я спрыяю да развіцця, не забыцця, развіцця. І канешне, калі ты в цяперашнім часе шмат у чым абмежаваны, то такая магчымасць праз кнігі даносіць нешта, казаць важныя для цябе рэчы, так, для мяне беларуская літаратура і класічная літаратура таксама вельмі важная. Ну, я ўжо пра гэта як бы прынцыпу расказала, і я лічу, што даваць вот гэта новы подых літаратуры, гэта вельмі важна, цяпер асабліва. Бо гэта ўплывае на дзяцей, якія падрастаюць. Гэта ўплывае на тое, што беларуская мова можа потихонечку неяк яшчэ развівацца і быць цікавай. Таму для мяне, канешне, гэта падарунак такі пэўны, бо не ведаю, ці што б я яшчэ магла на дадзены момант, в дадзеных каких-то абставінах і рабіць такое важнае. Не, ну, зразумела, што можна было б чымсьці яшчэ займацца, але мне здаецца, што кніга — гэта добрая такая магчымасць штосьці зрабіць для Беларусі. У чым бы ты яшчэ хацела развівацца? Вось што табе наогул цікавае? Ты ж хацела б заставацца ў кніжнай ілюстрацыі ці не толькі? Вот гэта в працяг пярэдняму пытанню. Я б хацела рэальна чымсьці займацца ў любым выпадку звязаным. Для цябе вось гэта сэнсавая, то бок важнасць. Да, для мяне важна сэнс. Ну, то бок мне трэба натхненне. Не в плане вот чакаю натхнення, калі оно прыйдзе, там буду маляваць. А мне трэба сэнс. І тут я бачу сэнс. Зразумела, што я дзесьці ад кніжак стамляюся, гэта шмат забірае сіл насамрэч. Да? Хочацца, думаеш, зраблю паузу. Пасля атрымоўваеш какой-то водгук, думаеш, не, ладно, робім далей. Вот, дарэчы, буду рабіць яшчэ, ужо ведаю што, но пакуль не раскажу што. Але чакайце, наступную кніжку ў гэтай серыі. Ну, пакуль не буду, да, расказваць, але таксама мой улюбёны аўтар і многіх
Вось таму. І яна якраз ужо просіцца ў гэту нашу серыю. Я прям з такім натхненнем, я прям вельмі хачу, ўжо буду пачынаць. Ну, я потихонечку там пачытваю, думаю, але яшчэ пакуль што эскізаў ніякіх не рабіла. І в такія моманты, канешне, калі атрымоўваю какие-то водгукі, я разумею, што гэта трэба, я буду працягваць, пакуль у мяне ёсць магчымасць працаваць, пакуль выдаюцца яшчэ кнігі беларускай літаратуры, буду афармляць іх. Нават калі я ўжо стамлюся, я ўсё адно спадзяюся, калі буду жыва-здарова, буду гэта рабіць, таму што гэта па мне важна. Хаця, магчыма, я, можа быць, дзесьці чымсьці іншым бы хацела, можа быць, зрабіць нейкі праект з манументальнымі карцінамі і ўсё такое. Хочацца дзесьці зрабіць паузу, пераключыцца крыху, змяніць кірунак, але я пакуль што буду, для сябе вырашыла, што гэта важна, я буду рабіць гэта. Паралельна ж всё адно у меня ёсць какие-то яшчэ іншыя замовы, і, кажу, і дызайны, і какая-то праца, то бок это не толькі кнігі. Паралельна праца ёсць, но она такая, скажем, не асноўная. Тым, хто хоча займацца ілюстрацыяй, што б ты параіла? Займайцеся. Не, што тут параіць? Трэба, канешне, разумець, не пытаць ілюзіі в плане таго, што калі ты ідзеш в ілюстрацыю, чаму важна, как мне здаецца, чаму важна мець сэнсавую нагрузку таго, што ты робіш. Вельмі любіць то, што ты робіш. Вельмі любіць літаратуру непасрэдную, якую ты афармляеш, бо, зразумела, там нейкіх неверагодных грошай ты на гэтым не заробіш. Бок мінус адна, скажем, падстава. Просто, калі вы любіце, калі вы сапраўды кайфуеце ад працы з тэкстам, это шмат працы з тэкстам, калі вы гатовы вносіць штосьці новае. Асабліва падтрымліваю тых людзей, якія хацяць штосьці новае в ілюстрацыю уносіць, бо гэта зараз вельмі важна. Я лічу, для беларускай кнігі трэба развівацца далей, каб школа сама расла, каб штосьці свеженькае, такое нетрывіальнае выходзіла, падтрымліваю. Класічныя кніжкі, канешне, таксама, яшчэ раз, як мы казалі, будуць мець попыт 100%, але я ўсё ж такі за больш смелы падыход, каб адчувалася развіццё. А дзе шукаць вось гэты, як можна развівацца ў гэтым рэчышчы? Што рабіць? Па-першае, калі выязджаеце куды-небудзь за мяжу, заходзім в кніжную краму і пачынаем глядзець, асабліва кніжкі, якія там з прызам якім-небудзь, там яшчэ з какой-нибудь прэміяй, там или яшчэ штосьці такое. Глядзіце кнігі, якія какие-то свежие, новые, которые на самом бачном месте лежат. Звычайно в европейских розных кнігарнях там лепшие з лепшых лежыць, глядзець на гэта. Густ першае у людзей, па-другое, вельмі якасна надрукавана. Все так, прям прыемна кнігі эти трымаць. Трэба проста натхняцца гэтым, да чаго можна прыйсці. І нашы мастакі абсалютна не горшы, могуць рабіць увогуле вельмі крута. І прычым, што в чым ёсць плюс, допустим, у беларусаў, што ёсць эта класічная школа, эта база, уменне маляваць, все што заўгодна. І гэта сумяшчаць з какими-то дызайнерскімі сучаснымі какими-то падыходамі, это вельмі круто. Потому что я памятаю, нават калі я працавала з польскай ілюстратаркай, она мне казала, что это супер, что мы можем, что есть такая база, да, на якую ты можаш ужо штосьці там дадаваць хутчэй, перасэнсоўваць. Это толькі плюс. Таму не баяцца, не баяцца все свае сродкі выкарыстоўваць на тое, каб рабіць штосьці такое, можа быць, дзесьці больш сучаснае, больш смелае. І натхняцца, глядзець, што ёсць, біхайнься. Просто трэба умець пашукаць. Але так. Добра, Ліза, вялікі дзякуй. Я думаю, што гэта будзе вельмі цікавы падкаст для многіх нашых слухачоў. Дзякуй, што прыйшла. Вам вялікі дзякуй, было прыемна паразмаўляць. І поспехаў. Я думаю, што будзем чакаць вось невядомую кнігу. Так, спадзяюся, калі все будзе добра, то восень, я думаю, што можа і выйдзе. Гэта добрыя навіны. Дзякуй вялікі. Дзякуй.
Нагадаю, гэта быў падкаст «Каля літаратуры». Маёй госцяй была ілюстратарка Лізавета Лянкевіч. Слухайце наш падкаст на розных пляцоўках: SoundCloud, Spotify, YouTube і іншых, на якіх вам зручна. За абнаўленнямі праекта можна сачыць у сацыяльных сетках Літрадыё. Да пабачэння.